Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! Вітаю вас, шановная публіка, гэтым неверагодна святочным ранкам. Святочным, Кася? Эх, Лесік, за сваімі кніжкамі ты нічога навокал не заўважаеш. Я нешта прапусціў, Лёша. Што гэта за выступленне ў нашай касе? Стагоддзе беларускага кіно, Лесік, сёння. Не зважайце на яго, дзяўчынкі і хлопчыкі. Празмерныя разумнікі звычайна вылучаюцца катастрафічнай няўважлівасцю. Прабачце, калі ласка. Яшчэ з вечара памятаў, а ранкам... Лесік, не хвалюйся, з кім не бывае. Толькі не са мною. Я выдатна падрыхтавалася да юбілею. Віншую усіх аматараў кіно. Са святам вас, удзячныя маленькія гледачы, а таксама дарослыя, якія маюць дачыненне да стварэння цуда з цудаў. Фільма са стагоддзем беларускага кіно. Ура! За ўвесь час на кінастудыі «Беларусьфільм» было створана шмат розных стужак для дарослых і дзяцей. А таксама для самых маленькіх мультики. Безумоўна, для ўсіх і кожнага. У скарбонцы нашага кінематографа шмат фільмаў паводле твораў беларускіх пісьменнікаў: Васіля Быкова, Уладзіміра Караткевіча, Івана Мележа. Напрыклад, «Альпійская балада», «Знак бяды», «Дзікае паляванне караля Стаха», «Чорны замак Альшанскі», «Людзі на балоце». Гэтыя творы вывучаюць у старэйшых класах. А можна і фільм паглядзець, каб пасля з кніжкай параўнаць. А яшчэ на Беларусьфільме былі створаны знакамітыя дзіцячыя кінастужкі. Нагадаеш, Кася? Пра чырвоную шапачку. Не толькі. Яшчэ «Па сакрэту ўсяму свету», «Прыгоды Бураціна». Кортик, бронзовая птушка. Ого, як шмат! І іншыя. Менавіта мне больш за ўсё падабаецца фільм «Па сакрэту ўсяму свету» паводле кнігі Віктора Драгунскага «Дзяніскіны расказы». І мне падабаецца, такі вясёлы. А каму і не падабаецца? А вы ведаеце, што гэты двухсерыйны фільм здымалі амаль штогод у Мінску і пад Смалявічамі? Ага, пад Смалявічамі здымалі сцэну з цягніком. Памятаеце ў фільме? Таксама у Смалявічах дэкаратары узвялі вышку, з якой Дзяніска не адважыўся скокнуць. Памятаю той эпізод. Цікава, што з усіх дзяцей, якія здымаліся ў гэтым фільме, акцёрам стаў толькі Уладзімір Станкевіч, выканаўца галоўнай ролі Дзяніскі. Дарэчы, Вова Станкевіч быў цемнавалосым хлопчыкам. І каб пераўтварыць яго ў бялявага Дзяніску, Вову фарбавалі перакісам вадароду. Ой, як дарослага! Падабаецца! Я таксама хацела паўдзельнічаць у здымках сапраўднага фільма і крыху памяняць выгляд. Кася, а ты б змагла на здымках натуральна пусціць слязу. А вось Вова Станкевіч па ролі быў вымушаны заплакаць і не раз. Ой, Лёша, нават і не ведаю, засмяяцца, калі ласка. Гэта зрабіць значна прасцей, чым плакаць па камандзе рэжысёра. Скажу вам па сакрэту, сябры. Па сакрэту ўсяму свету. Ага, дык вось, на здымачнай пляцоўцы ёсць розныя прыёмы. Напрыклад, каб акцёр заплакаў, яму ў вочы капаюць спецыяльныя каплі. А вось Вова Станкевіч, выканаўца ролі Дзяніскі Караблёва, у фільме заплакаў без такіх капель. Рэжысёр забраў яго білеты на футбол. Заплакаў хлопчыка ад крыўды. Сцэну знялі, а білеты пасля яму вярнулі. Бачыце, на якія хітрыкі ідзе рэжысёр, каб сцэна атрымалася праўдзівай. Ого! А зараз ад размовы пра дзіцячыя фільмы я прапаную перайсці да прагляду мультфільма. Таксама вытворчасці нашай кінастудыі «Беларусьфільм». Ой, глядзім, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ах, які добры мультик! Створаны паводле казкі Максіма Танка, а музыку да мультика напісаў беларускі кампазітар Леанід Захлеўны.
Вясёлая песенька і цудоўнае сяброўства светлячка і расінкі. Не ведаю, як вам, а мне вельмі спадабалася праца светлячка. Кожны вечар развешвае ў лесе агеньчыкі, запальвае ў небе зорачкі, каб ніхто не заблудзіў. Сапраўдныя светлячкі, Кася, не запальваюць агеньчыкі, а самі свецяцца. Праўда? Так, давайте, сябры, бліжэй пазнаёмімся з гэтым незвычайным жучком-светлячком. Светлячкі – гэта невялікія жучкі, не больш за 2 сантыметра ў даўжыню, якія свецяцца ў цемры. А як? Як яны свецяцца? У іх у брушку ёсць спецыяльны орган – орган свячэння. У клетках гэтага органа ёсць люмінесцэнтныя пігменты. Яны пачынаюць свяціцца, калі светлячок усхваляваны. А хвалюецца светлячок, калі адчувае небяспеку, а? І сваім святлом папярэджвае, што ён неядомы. Так, а яшчэ перад сустрэчай з сяброўкай. Такім чынам ён выкарыстоўвае святло дзеля абароны ад ворагаў або з мэтай прыцягнення ўвагі светлячкоў процілеглага полу. Жывуць светлячкі ў розных мясцінах. Іх можна сустрэць і ў лесе, і ў полі, ці нават на балоце. А чым яны сілкуюцца? Нектарам раслін? Вымушаны цябе расчараваць, Кася. Удзень светлячкі адпачываюць, а ўначы выходзяць на паляванне. Светлячкі палююць? О, яны драпежнікі? Так, светлячкі сілкуюцца мурашкамі, павучкамі, лічынкамі смаўжа, слімакамі. Таму садаводы і агароднікі вельмі рады, калі бачаць светлячкоў у сваіх садах і на агародах. А, вось як! А свецяцца светлячкі толькі жоўтым святлом? Не, святло можа быць і зялёным, і жоўта-зялёным, і нават аранжавым. А яшчэ светлячкі свецяцца блакітным святлом, Лесік. Ух ты! Рознакаляровыя ліхтарыкі! Гэтыя жучкі здольныя свяціцца да 8 гадзін запар. А іх святло бачна амаль за 60 метраў. Фантастычныя ліхтарыкі, якім не патрэбна падзарадка. Як цікава было пазнаёміцца са светлячкамі. А зараз давайте глядзець мультфільм. Бачыце, сябры, ад дабрыні Піліпкі злосць бабы-ягі так і растала. І ў жыцці дабро заўсёды перамагае злосць, не толькі ў казках. Дарэчы, мультфільм «Піліпка» створаны на кінастудыі «Беларусьфільм» паводле беларускай народнай казкі. Вялікі дзякуй вам, паважаныя мультыплікатары, за цудоўны мульцік, за Піліпку. Са святам вас, са стагоддзя беларускага кіно. Віншуем! А вы, сябры, заўважылі, у якім магутным дрэве схаваўся Піліпка? Гэта быў не інакш, як дуб, я упэўнены. Ага, такі разгалісты, шырокі. Яго і птушачкі аблюбавалі. Мне здаецца, што ў такім магутным дрэве схаваліся бы і 3 хлопчукоў ростам з Піліпку. А што, калі гэта быў цар дуб? Дакладна, Лёша, сапраўдны цар дуб. Ён насамрэч існуе. Няўжо, Лесік? Слухай, Кася, і здзіўляйся разам з гледачамі. Уявіце, сябры, гэта найстарэйшае дрэва Беларусі, пажэжанскі цар дуб. Ого, цар сярод дрэў! Цікава! А колькі яму гадоў? Як вы думаеце? 200. Не, больш за 300. Амаль адгадаў, Лёша. Пажэжанскаму цар дубу 380 гадоў. Ух ты, без малога амаль 400. Вышыня цар дуба 46 метраў, амаль як 15-павярховы дом. І ён працягвае расці, нягледзячы на сляды ад удараў маланкі. Волат, адным словам. А дзе расце гэты цар дуб? У Маларыцкім раёне Брэсцкай вобласці, у 3 кіламетрах ад вёскі Старое Раматова. З'ездзім паглядзець, а? Хацела б дакрануцца да яго лапкай, каб адчуць магутную энергію і паслухаць аповед мінулых стагоддзяў. Нашэпча нам, як думаеце? Абавязкова, нават не сумнявайся. Толькі не зараз. Зараз цар дуб спіць моцным зімовым сном. А ўвесну падчас канікул арганізуем такую вандроўку. Ура! Лаўлю, Лесік, на
слове. Добра. А зараз лови мультик «Весна у осень». Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Радаснага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на вясёлыя сюрпрызы. І добрыя адзнакі. А мы сустрэнемся з вамі зранку у нашым добраранку!